У царкве на ўласным пахаванні вельмі прыгожы з новым парыком я ўяўляў сабой цудоўнае відовішча. Сэмюэл Пепіс. 1624 год стаў для маладога караля Францыі Людовіка XIII пераломным. Ён лысеў. А што сказалі б людзі ў часы, калі валасы манарха лічыліся сімвалам улады і высакароднасці? Людовік не хацеў гэта правяраць. І ён прыняў рашэнне, якое дало пачатак 150-гадовай модзе. Надзеў вельмі густы парык. Задоўга да Людовіка людзі ўжо насілі парыкі з розных прычын. Дзеля гігіены, на сцэне або каб схаваць узрост. Парыкі былі яшчэ ў старажытным Егіпце, дзе паважаныя цырульнікі стваралі складаныя прычоскі. А ў некаторых дынастыях старажытнага Рыму жаночыя парыкі былі настолькі складана ўпрыгожаныя, што адзін паэт нават іх высмейваў. У сярэднявеччы каталіцкая царква не падтрымлівала нашэнне парыкоў, заахвочваючы да пакоры і аскезы. Таму людзі, якія насілі парыкі на захадзе Еўропы, сталі выбіраць больш натуральныя прычоскі. Але ў сярэдзіне 16 стагоддзя правілы паслабіліся і парыкі сталі больш прымальнымі. Лізавета I, каралева Англіі, мела больш за 80 рудых парыкоў. Імі яна павялічвала аб'ём, хавала галаву, калі валасы сівелі і радзелі. Адзін з парыкоў нават упрыгожыў яе пахавальную статую. Але толькі праз пару дзесяцігоддзяў, калі Людовік XIII паказаў усім сваю пышную грыву, настала сапраўдная эра парыкоў. Каб дагадзіць яму, прыдворныя Людовіка таксама надзелі парыкі. На іх узор тое самае зрабілі і іншыя арыстакраты. Магчыма, росту папулярнасці парыкоў спрыяла і вялізная праблема выпадання валасоў. Яе выклікала ртуць, якую лекары прызначалі ад сіфілісу і іншых захворванняў. Але, магчыма, парыкі насілі і дзеля камфорту. Яны здымалі неабходнасць штодзённага мыцця і догляду валасоў. У сярэдзіне 17 стагоддзя тэндэнцыя ўзмацнілася ўжо пры Людовіку XIV. У тыя часы моднай сталіцай Еўропы быў Мадрыд. Але ўрад Людовіка XIV гэта змяніў, уклаўшы шмат грошай у французскую індустрыю раскошы. А таксама стварыўшы адмысловыя гільдыі, зацвердзіўшы сезонныя калекцыі, увёўшы дрэс-код пры двары і забараніўшы ўвоз тавараў, якія можна было вырабіць у Францыі. Людовік XIV аднойчы нават загадаў сыну, наступнаму Людовіку, спаліць паліто, бо тое было з замежнай тканіны. Падмацаваўшыся калоніямі, Францыя назапасіла багацце ды ўплыў, і хутка парыкі, падобныя да парыжскіх, апынуліся на многіх еўрапейскіх галовах. Шыкоўныя мужчынскія парыкі і шыньёны рабіліся такія густыя і доўгія, што на адзін маглі пайсці валасы з 10 галоў. За стагоддзя колькасць парыжскіх вытворцаў парыкоў вырасла ў 4 разы. Свайго вытворцу часта мелі нават невялікія вёсачкі. Звычайна яны працавалі з чалавечымі валасамі, трэба думаць ад бедных жанчын, радзей з больш таннымі матэрыяламі, воўнай або конскім воласам. Каб пачысціць парыкі, прыбраць непрыемныя пахі і пот, іх абсыпалі духмянымі парашкамі з мукі, крэйды і араматычнымі дабаўкамі, з фіялак, ружаў, гваздзікоў і лімонаў. Справа была пыльная, таму пад яе адводзіліся асобныя пакоі. Лічыцца, што менавіта так і з'явіліся прыбіральні. У сярэдзіне 18 стагоддзя мужчынскія парыкі заставаліся папулярныя, але сталі прасцейшыя, часта з кучарамі вакол твару і хвастом ззаду. Жаночыя парыкі, наадварот, узляцелі на новыя вышыні, літаральна падняўшыся на метр. Вытворцы парыкоў часта рабілі іх з пруткоў, стужак і воўны. Потым парык пакрывалі валасамі і упрыгожвалі рознымі аксесуарамі. У моду ўвайшлі светлыя парыкі, якія пакрываліся пудрай, часам афарбаваныя ў фіялетавы, ружовы або блакітны колеры. Але не ўсе паддаліся гэтай тэндэнцыі. Карыкатурысты высмейвалі людзей з высокімі парыкамі і называлі іх напышлівымі. А высокая тэмпература ў некаторых калоніях рабіла цяжкія напудраныя парыкі нязручнымі. У 1740 годзе наведвальнік Мэрылэнда заўважыў людзей без парыкоў. З яго слоў: яны быццам хворыя альбо збіраюцца класціся спаць. У канцы 18 стагоддзя набірала абароты незадаволенасць арыстакратычным дэкадансам. У Францыі пачаліся праблемы з хлебам, і на парыкі, пасыпаныя мукой, глядзелі з непрыязнасцю.
У 1789 годзе адбылася вялікая французская рэвалюцыя. У 1795 англійскі парламент увёў падатак на пудру, які прымусіў многіх адмовіцца ад парыкоў. Парыкі выйшлі з моды, зніклі як пыл гісторыі, як рэшткі старога і бяздумнага агульнага захаплення. Калі вам падабаюцца гэтыя відэа, аформіце платную падпіску на нашым сайце Гаварун Бай. Новыя відэа выходзяць толькі дзякуючы вашым падпіскам. Агучана студыяй Гаварун. Шчыра дзякуем Сергею Еніну, Мацею Маланцы-Яліне-Ваяйковым, Лявону С., сям'і Анфімавых, Яўгену Бараноўскаму, Ігару Тарасу, Вячаславічу, Сергею Адзянцу, Вітушцы і Ірыне, Іллі Мірончыку і ўсім фундатарам за падтрымку.